Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Пятніца каля 2 гадзіны па беларускім часе, а значыць Александр Кнырович, палітык і блогер у нашай студыі, але ёсць нюанс, пра які, я думаю, Александр нам распавядзе падчас гэтага эфіра. Прывітанне. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Так, мы неяк вяртаемся ўжо ў такі працоўны рытм, Павел ўжо на месцы, таму што мы са Змітром астатнія разы, канешне, ўжо так выйшлі на некую планку, але, канешне, яна недасяжная. Зміцер, гэта, канешне, добра, але я ведаю, што вы сумавалі. Нагадаю вам канцэпцыю нашага стрыму, пакуль вы яшчэ збіраецеся, можа быць, заварваеце каву, гарбату. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які называецца Кнырович. Кожны чацвер там з'яўляецца нейкі трапны, кароткі відэаролік пра нешта важнае для Беларусі, пра месца Беларусі ў свеце, паміж суседзяў. Ну, а вось тут у пятніцу ў студыі Еўрарадыё мы сустракаемся, каб гэтае відэа разгарнуць, каб адказаць на вашы пытанні. Гэта жывы эфір, таму, калі ласка, пішыце свае пытанні. Мы тое, што не супярэчыць здароваму сэнсу, безумоўна, агучым, тое, што дапоўніць і ўзбагаціць наша с Александром камунікацыю, наша с Александром думкі. Вось так гэта ўсё будзе адбывацца бліжэйшыя 40 хвілін ці гадзіну, паглядзім, як пойдзе. Ну што, з чаго пачнем? Ну, пачнем з меркавання таго, што было ўчора на маім канале, і зразумела, што гэта не был такі сціслы відос, бо мы, канешне, ўсё ж такі адпрацоўвалі павестку. Ну, мы не маглі прайсці міма, канешне, таго, што адбылося на выбарах, і ў нас быў стрым, мы абмяркоўвалі ў першую чаргу тое, што адбылося, і аб гэтым мы сёння яшчэ пагаворым, канешне. Па-другое, там было некалькі такіх весёлых эканамічных навін, ну, як заўжды ёсць, што абмеркаваць у беларускае. Беларускія чыноўнікі не могуць нас оставить у пакоі, сумаваць, заўсёды есть нешта, нейкія цікавосткі. Ну і па-трэцяе, канешне, адбылася гэта прэс-канферэнцыя Лукашэнкі. Да. Я яе паглядзеў. Цалкам. 4 гадзіны 22 хвіліны. Паважаныя сябры, паважаныя гледачы, вы калі вы пабачыце, што мне трохі, вот ведаеце, вочы вот куды-то ўнутр глядзяць, да, і тое, што валасы кудысьці вот эти уже больш сівых яны кудысьці пабеглі, гэта таму, што я паглядзеў гэтай 4 гадзіны 22 хвіліны. І ведаеце, могу подзяліцца сваімі ўражаннямі. Там не было ніводнага кусочка вот гэтага кавалачка, дзе не было бы ці хлусні, ці маніпуляцыі, ці нейкіх дзікіх поглядаў на сусвет. У меня было абсалютнае адчуванне, што, ведаеце, сидзіць такі пасля працоўнага дня такі нейкі трактарыст п'яны. Ну, такі, ведаеце, з парватайкамі там штанамі, такой майкі алкагалічкі. І неяк са сваім там сябрам распавядае пра тое, там, якую карпорацыю будуе Маск, і што ў Маска нічога не получится, не атрымаецца, не паляціць ён ніякі гэты самы, што ўвогуле Трамп, ён жа веруючы. Ведаеце, вот Трамп за 5 гадоў, мне кажуць, дасведчаныя людзі, стаў значна больш веруючы, чым быў. Гэта зараз была цытата ад Лукашэнкі, ведаеце? Гэта важна. Яго экспертнае меркаванне нас вельмі клапаціла, да, і наконт бізнеса Маска, і наконт веры Трампа, але не на гэта вы звярнулі нашу увагу. Не, ну ведаеце, там быў поўны камплект, ведаеце, full house. Ён там быў як сексіст. У дачыненні Камалы Харріс выказаўся так, што, канешне, ўсе феміністкі міра яго бы праклялі, бо гэта, ну вы ведаеце... Адчувае тренды, бачыце? Ну, так, вот так. Расіст. Бо ён как бы нагадаў гэтаму журналісту, што у вас же вы раней жа вы ж там з індусамі гэтых індусаў, а вось тут ён вамі кіраваў, як вы там з гэтым хі-хі-ха-ха. Ну, ведаеце, чыста расізм. І фіналам быў как бы, ну, нацызм, фіналам быў как бы яго такое, ведаеце, гэта было, я не ведаю, ці жарт, ці не, но ён паўтарыў гэты жест Маска. Давайте паглядзім, калі магчыма. Конечно, давайте паглядзім. Мы не стали вам нічога запавольваць, можем паглядзець 2 разы. Давайте просто, гэта кароткі кавалачак відэа. Вокруг Трампа, бизнесмена, миллиардера, крутятся такие же миллиардеры, типа Маска и так далее. Вокруг Трампа, бизнесмена, миллиардера, крутятся такие же миллиардеры, типа Маска и так далее. Ну, гэта, каб ведаеце, хто з першага разу не паверыў, каб замацаваць уже так. Я думаю, ну вот чуйна чалавек ловіць тренды, да? Вот
Ілон Маск скидывае руку до сонца і все пачынаюць абмяркоўваць. Ён же бачыць гэта, Так. весь свет просто Гэта жужжыць, зайздросць, так? пачынаецца аналіз, а вот небяспечная зона это типа 135 градусов, да, а Маску скінуў на 127, да, таму значыць ён застаўся в бяспечнай зоне. І вот ён тут як тут, як бы з гэтым трендам. Вся дзяржаўная ідэалогія беларуская, вся вот гэта вот махіна заснаваная на тым, што нашы деды, прадзеды перамаглі у вялікай айчыннай вайне, гэты фашызм, да, все по боку, все это можа пачакаць. Калі вот выгодна Трэба. Так. до сонца, значыцца, ад сэрца руку вскінуць, каб вот было гэта абмеркаванне, да, можно, значыцца, отодвинуть это все ў бок. Ведаеце, но гэта меня ўразіла, і я, канешне, пераглядзеў некалькі разоў, мне падалося, мне у першы раз думаю, ну як же, не можа ж быць так. Но калі вы лічыце, што гэта нейкі жарт і некая такая, такая вось тэрміновая на патрэбу сённяшняга дня, так вось не. Справа ў тым, што, я ўжо не наразаў гэты кусочак, кавалачак, але там ёсць яго меркаванне наконт эканомікі Германіі, не эканомікі, наконт Германіі. І там дакладна сказ аб тым, што мы вельмі падобныя з Германіі у палітыкі. У нас аднолькавая дыктатура. Толькі, на жаль, яна зараз у Германіі трохі пахілілася, нічога. А так у нас аднолькавая дыктатура. Гэта зноў была, хлопцы, дзяўчыны, яго цытата. Ведаеце? То бок гэта вось гэты жэст, гэта не выпадковасць. Гэта, унутранее некае стаўленне, якое ён, напэўна, стрымлівае чымсьці, канешне, но калі даць яму волю, мы памятаем, Я не ведаю, ці ёсць, Александр, прабачце, перабіваю, ці ёсць такі панятак, як латэнтны нацызм. Вось уже глядзіце, секунд 10 дакладна ёсць. Про латэнтнае всякае рознае, да, вот кажуць, да. А вот калі ты, ў прынцыпе, увесь час кажаш, што ты супраць, деды ваявалі, там, і так далее, але недзе ў глыбіні душы, вот ён зайздросціць, да, якая ўлада была у гэтага самага. Не все, ён же казаў ранейше, не все так дрэнна звязана с Адольфом Гитлером, да. Значит, якая была ўлада, як все працавала там, як все по струнке ходили шеренгами, як все платили за проезд у громадскім транспорте, да, значит. И вот это вот я бы назвал латентный нацизм. Хочется, как все так же само вот слухались, да, вот как стоять на площади, да, и вот давай, и все такие, да, мне здаецца, что не только у яго, вось Путин, мне здаецца, так само прыкладна про гэта і думае і марыць. Латентны нацизм. Ведаеце, дадам вашу гэту тэзу, дадам яшчэ адно ўражанне ад гэтай канферэнцыі. Вы бачыце, паважаныя глядачы, што адбывалася сапраўды на гэтай канферэнцыі. Бо калі у яго спыталіся, што будзе з Малдовай, ён вашымі ж словамі казаў: гэта такая прыгожая краіна. Як вы там вырашаеце, што вы тут кудысьці да Румыніі? Да вам надо змяніць улад. Што такое у вас? Абралі прэзідэнта, а тут парламент, і яны не могуць паміж сабой, няма ні у кого влады. Трэба ж выбраць сильную власть, і тады ўсё у вас будзе добра, а то у вас нешта такое, то бок у яго вось гэта ўяўленне, што павінна трэба стаяць партія, вось. Гэта ў крыві, гэта ўяўленне ў свеце. Канешне, гэта гаворыць, як заўжды, о дзіцячай траўме. Калі не было айца, калі хлопчык адчуваў сябе заўсёды ў небяспекі, яму патрэбна вось гэты образ, і ён увасабляе. Гэта ж, ведаеце, фашызм у Італіі і нацызм у Германіі, і таксама з'явы ў Расіі зараз, яны не адбываюцца на пустом месцы. Гэта вялікая траўма народа, вось у тых выпадках я і казаў, на якую адказвае чалавек, які кажа: я буду вам, прабачце, бацькам у гэтым сэнсе. Гэта нездарова, гэта заўсёды вядзе да бяды, але гэта мае падставу вось такі, і, канешне, Лукашенко такі. Канешне, ён такі латэнтны
фашысты, нацысты. А як ну, ведаеце, тут, канешне, гэтыя колеры падобны адзін да аднаго, но ўсё ж такі фашызм у Італіі не быў такім жудасным, як нацызм у Германії. Адкрыў артыкул Вікіпедыі пра бацьку Гітлера, і там, оказывается, таксама былі праблемы. Дзіця, значит, ён, бацька Гітлера, сам быў незаконна народжаны, да, у яго такая паметка стаяла ў пашпарце. Карацей, все праблемы адтуль, да, з дзяцінства. Так вы себе, а вы знаете, з кім быў бацька Сталіна? Не. Бацька Сталіна рабіў з ім тое ж самае, што рабіў Сталін з народам. То бок гэта быў там, ну, нейкі такі вельмі просты чалавек, якого Сталін амаль не бачыў. Гэта не быў чалавек, які прысутнічаў у яго жыцці кожны самы, но калі была магчымасць, ён яго улупіў страшэнна просто. Сеанс псіхааналіза ад палітычны псіхааналіз. Звяртайцеся, у умовах адсутнасці грантаў $100 у гадзіну. Да, я думаю, што это ты YouTube-шоу, якія заменяць расклады Таро. Вось гэта ўсё. Да, давайте палітычны псіхааналіз. Ну, Александр, але слухайце, ну за псіхааналізам хаця б ёсць хаця б нейкая навуковая глеба там, да, у адрозненні ад Таро. Так што гэта будзе лепш, гэта будзе больш. Вы вырашылі мой лёс. Ладно, сябры, но з іншага боку нельга не заўважыць, што ўсё ж такі гэтая тактыка яго, яна прыносіць плён. І мы абмяркоўваем там хамскія рэплікі у дачыненні да таго ж Стыва Розенберга з BBC. Типа Стыў кажа, першы раз бачу такія выбары, дзе кандыдаты не змагаюцца за ўладу, а падтрымліваюць іншага кандыдата. Лукашенко адказ кажа, ну, новы опыт для вас. То бок, ну, як бы, это што, адказ на пытанне, да? Вось, не, гэта не адказ на пытанне, гэта проста спроба неяк аджартавацца, да, і удзячная аўдыторыя, якая сидіць навокал, адразу ж такая. Вось. Ну, можа, хопіць пра гэта. Давайте пра... Но з тэмы выбараў мы не съедзем. Не съедзем, да, але дазвольце, ну, вы пачалі пра Стыва, я ўсё ж таки дадам, там была в размове за Стывам, был адзін цікавы факт. На гэтай прэс-канферэнцыі Лукашенко сцвярджаў, што наша Маша Калеснікава, якая флейтістка, вельмі інтэлігентная жанчына, прабачце, як сказаць, паліцзневоленая, ей не даюць свідань, сустрэч з роднымі, таму што яна парушае рэжым. Паўгады таму у інтэрв'ю таму ж самому Стыву Розенбергу Лукашенко казаў адмоўны, што гэта яе бацькі, ну, бацька не жадае з ёй сустракацца, ён да яе не едзе, таму няма гэтых сустрэч. Паўгады пытанне аднаго і таго ж чалавека, два розных адказы. Ну, я бачу ўжо відэа на канале Радыё Свабода, здаецца, там Змітрый Гурневіч, журналіст, ён 20 памылак, хлусні, маніпуляцыі і гэтак далей вось з гэтага інтэрв'ю. В прынцыпе, я думаю, што добрая праца. Прынамсі, загаловак, я думаю, адпавядае рэчаіснасці. Пагналі далей. Выбары, да? Так. На Еўрарадыё я бачыў тэкст пра тое, што яўка, якую намаляваў Цэнтр Выбаркам, яна амаль... Вот у нас все ж таки выснова была такая, што яна амаль нерэальная. Бо у Беларусі папросту няма столькі выбаршчыкаў. І калі няма столькі выбаршчыкаў, вось калі паспрабаваць знайсці рэальную колькасць выбаршчыкаў і прыкласці на іх тую лічбу, якая па меркаванні Цэнтра Выбаркама з'явілася на выбарчых участках і ўзяла бюлетэнь, то атрымліваецца, што амаль усе прыйшлі. Вот все, у кого есть ноги, да, вось і хто мае держаць оружие, беларускі пашпарт і 18 гадоў, да, ну, да некаторых мы ведаем, што прыносілі як бы эту выбарчую скрыню, да, каб прагаласаваць дома, ёсць такая паслуга. Вось, але ну вот амаль усе взяли і прыйшлі. А на якой падставе вы разважалі? Об этом быў у мяне таксама падстава, але іншыя, напэўна. Ну, мы там лічылі каранавірус, там, міграцыя, вось гэта ўсё. Значит, спрабавалі падлічыць. Ну, а не бывае такое, каб все прыходзілі на выборы. Просто не бывае. Але нават калі і дапусціць, да, заўжды ёсць такі фактар, што моладзь галасуе горш, чым
людзі сталага веку. Гэта ўжо чыстая матэматыка, гаўсаўскае размеркаванне. Вось, і калі вот тых, каму 54 гады прыйшло столькі-то, то моладзі прыйшло абавязкова столькі-то. І все. Вось гэты вось гэп, ён разбівае гэтую лічбу. У Александра ёсць уласны іншае меркаванне трохі. Да, уласны падыход да гэтай справы. Так. Ведаеце, я цалкам падтрымліваю вашу думку, па-першае, канешне, і чытайце артыкул на сайце, у канале Еўрарадыо, магчыма, вы нешта для сябе новае знойдзеце. А ваш артыкул дзе? Па-першае, будзе відэо у нядзелю, там, дзе ёсць моя праграма на Белсаце, і па-другое, будзе відео больш падрабязнае у канале у мяне, у чацверг, і, напэўна, мы, можа быць, абмяркуем, можа быць, і не, калі будзе што абмяркоўваць. Но глядзіце, з чым я сутыкнуўся, калі я пабачыў, колькі выбаршчыкаў цалкам у базе ў беларус, колькіх выбаршчыкаў, мне, так, ведаеце, сердце так ёкнула, думаю, нешта я гэта ўжо бачыў. І калі я пачаў разгортваць вось колькасць выбаршчыкаў, колькасць жыхароў Беларусі, колькасць памёрлых, колькасць народжаных, у мяне не сышліся лічбы. Вот давайте, калі ласка, зараз на экран, глядзіце, што у нас атрымліваецца. У нас было насельніцтва Беларусі 9 400 000 на 1 января 2020 года. Зараз у нас няма дакладнай лічбы, але год таму у нас было 9150, і можна сцвярджаць з абсалютнай дакладнасцю, што не болей за 900. Я зараз скажу про афіцыйныя лічбы, не улічваючы то, што я з'ехаў з краіны. Выключна афіцыйныя лічбы. 900. І адначасова паглядзіце на колькасць выбаршчыкаў, якую указвае Цэнтр выбаркам. Ён кажа аб тым, што у 9 жніўня у нас было 6845, а за гэты час колькасць выбаршчыкаў не зменшылася, як можна было бы себе уявіць, калі мы разумеем, што на 300 000 просто людзей памёрла. На 300 000 болей памёрла, чым нарадзілася за гэты час. Не, у нас колькасць выбаршчыкаў вырасла. Гэта можа адбывацца. Але ў якім выпадку? Калі у вас колькасць людзей, якія ўваходзяць 18 гадоў ўзрост, больше, чым колькасць людзей, якія паміраюць. Ведаеце, но у нас не так. У нас паміраюць 120 000 чалавек у год, а вось тыя людзі, якія ўваходзілі гэты ўзрост, яны радзіліся ў 2004 годзе, у 2005 годзе і так далей. Канкрэтна дэмаграфічная. Канкрэтна. Так, і там ёсць дакладныя лічбы. То бок іх павінна было быць не больш выбаршчыкаў на 54, а меней там на 150 000. То бок, ведаеце, есть агульныя развагі аб тым, колькі з'ехала, колькі знаходіцца ў Расіі і так далее. А вось гэта дакладныя лічбы на базе Белстата. І на базе Белстата колькасць выбаршчыкаў павінна была ўпасць, но не меней, чым на 150 000 чалавек, і яна ў нас вырасла на 56 000. Гэта азначае, што на 200 000 Цэнтр выбаркам дакладна завысіл колькасць выбаршчыкаў. Ведаеце, Александр, калі я запытаўся ў знаёмага матэматыка, можа быць, ёсць нейкія тлумачэнні, да? Вот такія-то лічбы. Ён паглядзеў на этой лічбы і сказал, ведаеш, мне здаецца, што яны просто не заганяюцца там. Так. Типа, што яны просто вот... Так. Ад балды. Амаль ад балды. То бок, калі вы себе уяўляеце, што нехта сидзіць і лічыць, так, у нас памерла столько, вось у нас усе па спісам Иванов, Петров, Сидоров, вось мы палічылі, вось у нас дакладная лічба. Не. Цэнтр выбаркам лічыць гэту. Вот як сказал Павел, просто на некую лічбу сам себе выдумаў і напісаў. На што яны разлічваюць? Гэта азначае што? Азначае, што яўка не мае дачынення да сапраўднай яўкі. Яны таксама яе не лічаць. І таксама колькасць галасоў яны не лічаць цалкам. Таму агульныя развагі, колькі з'ехала, колькі ў Расіі, колькі ў Польшчы, гэта вельмі важна, таму што калі вы пакладзеце гэтыя 6900 мінус 200 000, якія павінны быць, мінус 500 000, якія з'ехалі, а яшчэ ёсць колькасць, якая знаходіцца ў Расіі, не палічана, якая працуе, максимум ведаеце, паважаныя гледачы, вось у вас, ведаеце, сябры, там, не ведаю, нейкія блізкія, якія працуюць у Расіі, вось себе уявіце, яны паехалі з гэтай самай Москвы спецыяльна, каб прагаласаваць за Хіжніка, ці не паехалі. Хто ў Москве працуе? А хто-небудзь працуе ў Казані і там у Новасібірску, да? На поўначы працуюць людзі. Вот як яны паехалі ці не? То бок тая яўка, якая ёсць цалкам па краіне,
яна, як верна казаў Павел, гэта амаль 100%, якія ёсць, калі так палічыць. Но яўка ў Магілёўскай вобласці, яна 93%. Гэта дакладна болей за 100% тых, хто там знаходзіцца. Бок у Магілёўскай вобласці, адкуль рэальна людзі едуць на заробкі ў Расію, дзесяткамі тысяч. Так. 93. Цэнтр выбаркам лічыць, што амаль усе, хто ёсць, рэальна, 7% людзей, менш за 7% людзей нават, не прыйшлі прагаласаваць. Там это ўжо рэальна, умоўна, некалькі тысяч, там, некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Магчыма гэта немагчыма. Асабліва, калі нагадаць яшчэ, што інтрыгі-то ў выбарах не было. Калі людзі ідуць галасаваць. Калі ёсць спрэчкі. Да. Калі яны адчуваюць, што, па-першае, ад іх голаса нешта залежыць. Да, вот. Далей, калі ёсць нейкі цікавы канфлікт, вот як сказаў Александр, спрэчкі, да, вот 2-3 кандыдаты, якія адзін прапануе адну будучыню, іншы іншую, да, і тут неяк трэба. Значит, вот чалавек зацікаўлены, сочыць за гэтым і ідзе галасаваць. Што было ў Беларусі? Як бы, новы досвід. Інтрыгі 0, кандыдатаў 1, значит, да? Вось. Дваічная сістэма. 0-1. І гэта цэнтр выбаркам нас упэўнівае ў тым, то бок лічбы, якую я раблю в аснову. Мы з Александром шмат прысвяцілі гэтай выбарчай кампаніі, якую, в прынцыпе, лічым такім дрэнна згуляным спектаклем, мы называлі фарсам, там, цыркам. Яўка і вынікі просто паклаліся арганічна, арганічна сталі вот таким апошнім актам гэтага дрэннага спектакля. Ведаеце, мне запыталі, у нас будзе наступны слайд, мы об этом паразмаўляем, но у меня ёсць нейкі такія ў Фейсбуке спрэчкі на тых пляцоўках, якія не з'яўляюцца такімі, дзе знаходзяцца нашы гледачы, а наадварот, дзе людзі, якія за Лукашэнку. Вось там мне запыталі, а во што вы верыце? Я вас спытал, слухайте, люди, вы верите, что 93% пришли в Могилевской области? Меня запытали, во что я верю, я сказал, слухайте, у нас есть раскладка, якую зрабіў Стапеня, мы там праз хвілінку я дадзім. Я верю в тое, что прыйшло каля 50%, і я верю, что з гэтых 50%, там было 70% за Лукашенко ў гэтых бюлетнях. Вось гэта маё адчуванне сённяшніх выбараў у Беларусі, якія не маюць дачынення да гэтага фарсу, да гэтага новага доступа, да дзіўных такіх рэчай, як на той самай прэс-канферэнцыі нейкія італьянцы там выйшлі на мітынг у Італіі ў падтрымку Лукашэнкі, ведаеце, не ведаю для чаго, але вось. Таму вельмі розны свет, і калі мы з гэтай тэмай неяк больш-менш скончылі, то можа мы паглядзім на раскладка, да? Я так разумею, што яно ўсё ўзаемазвязана. Конечно. Покажите нам, калі ласка, наступны слайдик. Chatham House, да? Так, гэта Chatham House, які рабіў... Конечно, гэта праца Chatham House была не прысвечана менавіта гэтай тэме. Гэта была такая ускосная інфармацыя, а ўсё астатняе было пра то, як ставіцца гэта розныя сегменты да выбару. І, канешне, там была такая, ведаеце, вялікімі лічбамі, не вялікімі... літарамі. Прыпіска аб тым, што гэта не дакладныя дадзеныя. Чаму? Таму, што ёсць фактар страха. Таму, што калі тэлефануюць чалавека і пытаюць аб тым, а вы каго падтрымліваеце, ніхто не пабаіцца сказаць у Беларусі, а мы за Лукашэнку. А вось за прадэмакратычны, ёсць гэты фактар страха, таму, канешне, такая нерэальна вялікая колькасць нейтральных. Мы разумеем, што 41% людзей, якія сказалі, а я нейтральны, гэта азначае, што частка з іх сказалі, ідзіце вы лесам з вашымі пытаннямі і так далей. То бок суадносіны, напэўна, можна себе ўявіць траціну на траціну, што это мои такія ўяўленні, так? Што больш дакладна характарызуе сённяшняе беларускае грамадства і паадчуванне мяне такое, што ў ніводнай часткі няма перавагі. Ведаеце, у нас такое грамадства, дзе, мы даклад на гэтай канферэнцыі, мы яшчэ вернемся на даклад, спіч на 5-6 хвілін, быў прысвечаны менавіта гэтай тэме, што мы падзеленая нацыя, падзелены на вот эти кавалкі, і у некай будучыні, якую мы самі себе можам уявіць, нельга ўявіць перамогу адной часткі над іншай часткай.
То бок, ведаеце, рэжым Лукашэнкі, ну, гэта, канешне, злачынцы, там злачынцаў 1000-2000 чалавек, але калі не будзе гэтага рэжыма, то все равно застануцца людзі, якія сімпатызуюць Савецкаму Саюзу, Расіі, Лукашэнкі і так далее. І іх будзе траціна. І нельга себе ўявіць такую картинку, што яны кудысьці ўсе сабраліся і з'ехалі, ну, на Марс. За Илоном Маском рванули. Не, у нас такая краіна, і ў гэтым наш такі вялікі пытанне, вялікі выклік перед нами. Ну, конечно, ну... Ведаеце, але я не бачу трагедыі. Мне таксама няма ніякай трагедыі. То бок, да, краіна разделена. Трагедыя пачынаецца, калі гэтыя вось розныя лагеры пачынаюць вырезаць адзін-адзін. Да? Ці пачынаецца нейкая варажнеча, там, да, выцісканне з краіны, рэпрэсіі і гэтак далей. Але грамадства, у якім прысутнічаюць розныя палітычныя сілы, гэта ж, ну, норма. Паглядзіце на амерыканскае грамадства. Там ёсць. І оно разделенае. Там ёсць дэмакраты і рэспубліканцы. Ну, рэальна, 50/50. Ну, ёсць там яшчэ, насамрэч, там ёсць яшчэ шмат партый, конечно, про якія мы нічога не ведаем, да? Ну, не ведаеце, я так наўмысна, калі былі гэтыя выбары, я наўмысна залез і паглядзеў. То бок такая сістэма, што ў розных штатах былі іншыя кандыдаты. Там вельмі цікава, як гэта адбываецца, і гэта значна большая палітра, чым там рэспубліканцы. Да, ну, але фактычна разделены. Бярэм Великобританию. Там кто консерваторы, Торы Вігі, да, лейбарысты, значыцца, ну, то бок гэта нармальна, што ў грамадстве адны людзі такія, ну, хто падтрымлівае Савецкі Саюз. Давайте вот уявім, што Лукашенко сыходзіць, і вось гэтая партыя ўлады, яна трансфармуецца ў нешта цывілізаванае, да? Ну, гэта будзе нейкая... сацыялісты такія будуць. Да, сацыялісты, я б сказаў, з правым ухілам, з такім, ну, таму што яны ж за моцную руку, да? Конечно. Вось, за рэгуляванне, там, вось за гэта ўсё. Такія сацыялісты з правым ухілам. І, ну, у прынцыпе, папулярная еўрапейская ідэалогія. І з іншага боку, умоўна, там, кансерватыўныя хрысціяне, лібералы, да, ліберал-дэмакраты, конечно, мне так падабаецца, як вось гэтыя Гайдукевічы з Сыранковымі пачалі, ну, краіна нам, конечно, крэдыт даверу такі выдала, да, вот эти вот 3%, які ім намаляваў цэнтр выбаркам, да, як же мы его будем оправдывать, вось, то бок не стамляюся гэтай метафоры, гэтым анекдоту, по подбородок в гаўне, але галоўку трымае, вот, ну, паглядзіце як. Ну, мне, знаете, мне спадабалася, што, как бы, ну, наўмысна ж Сыранкову далі 3,2, а Гайдукевічу 2. Наўмысна Гайдукевіча паставілі на месца, сказалі, не, хлопец, ты будзеш там у вугле. Але супраць усіх все ж таки апярэдзіў Сыранкова. Ну, гэта папярэднія вынікі. Можа быць, нам цэнтр выбаркам у канцы лютага агучыць 3 лютага, так. Пачатку лютага агучыць, што ўжо все пералічылі, Сыранкоў там все ж таки адолеў кандыдата супраць усіх. Паглядзім, як гэта вот, значыцца, там вырашаюцца гэтыя пытанні, да? Але, ну, по факце будзе наше грамадства разделенае, і гэта будзе наша сіла. Конечно. То бок цяпер про гэта Александр уже прагаварыў. Лукашенко не ўяўляе, у яго гэтай вертыкалі няма нават уяўлення, што грамадства, у якім ідзе дыскусія, можа быць сільным, можа быць моцным. Малдова выбрала нейкага прэзідэнта, якога не ўсе падтрымліваюць. Прэзідэнт не можа зрабіць, каб все заткнулись, карацей, да? Это слаба краіна, все у іх будзе дрэнна. Трэба іншы прэзідэнт, які всех заткне. Ну, вот як. Вот як вот ёсць, да? Значыцца, будучыня Беларусі, она якраз вось у гэтай дыскусіі, і тое, што ніхто не можа пераламаць аб калена нікога, гэта якраз такі ёсць залог той стабільнасці, на глебе якой растуць бізнесы. Конечно. Развиваются люди и так далее. Слушайте, таксама была такая спрэчка о розных краінах и так далей. И я знал сегодня з ранку глядзеў такі рэйтынг шчасця, ну такі ёсць такі рэйтынг, які такі комплексны, складаецца з эканамічных паказнікаў і з розных іншых паказнікаў. І, конечно, там на версіі не США.
Таму вось гэты мачызм, ведаеце, які ёсць у Трампа ці ў нейкіх іншых краінах, ён не прываблівы і ён не дае такіх вынікаў, як дае вось такое спакойнае стаўленне, такі доўгая размова паміж часткамі грамадства і так далей. Там на версіі з пункту гледжання эканомікі, з іншых сацыяльных нейкіх паказнікаў будуць краіны Скандынавіі, будуць Новая Зеландія, будзе знаходзіцца Швейцарыя, дзе адразу 7 прэзідэнтаў, чамусь у меня 8, не 8 и наши, 7 прэзідэнтаў, які как бы меняются кожны год. Ну, умоўна, там такая сістэма кіравання, што няма галоўнага, няма чалавека, які вырашае там, як збіраць бульбу, як даіць карову, ці як запускаць карабель у Луну. Увогуле няма, гэта розныя справы, розныя людзі іх робяць. Таму для мяне больш как бы вось больш прываблівы, конечно, досвед якой-нибудь Швецыі для Беларусі, дзе увогуле стаўленне, ведаеце, няма пошуку чалавека, які павінен вывесці народ, не ведаю, з Егіпта, ну, з бездны нейкай і так далей. Ввогуле няма... Ввогуле ёсць мы. Вот ёсць мы, беларусы, ёсць мы шведы, ёсць мы палякі. Я калісьці рабіў вось гэтае выданне па параўнанні навінавых праграм у Польшы і Беларусі. Мы ўзгадвалі аб тым, што розніца у гэтых навінавай праграме у тым, што у Беларусі ўсё сканцэнтравана на то, як зрабіў Лукашенко. А там за паўгадзіны было шмат таго, як зрабілі мы палякі, і там секунд 15, як зрабіў там той ці іншы там Дуда, што рабіў Анджэй Дуда, так? Ну няма такого, што гэта Дуда вырашыў там камусьці нешта даць. Не, гэта мы у іх выпадку палякі вырашылі, гэта мы дапамаглі ўкраіне, гэта мы зрабілі нешта і так далей. Таму для мяне вось, ну, ввогуле пошукі чалавека, які выведзе нас з цемры, гэта не для беларусаў, ён зноў завядзе нас тую нейкую іншую цемру, але как бы... Ну что, далей? Давайте далей, тому что ўжо паўгадзіны мы у стрыме. Так, засталося нешмат. Ведаеце, я жадаў давесці вось гэтую думку до конца. Для меня... Ну, вось дайце, пожалуйста, калі ласка, вось астатнюю фотографію. Для меня вось гэтая картинка, гэтае фото з'яўляецца некай мэтай. А что это такое? А я распавяду. Гэта 1989 год, і гэта круглы стол палітычных сіл у Польшы. Гэта той момант, калі стала зразумела, што польская гэта рабочая партія, як такая назва у них была, польская аб'яднёная рабочая партія, не можа далей трымаць ладу, што краіне павінны адбывацца рэформы, але гэта не была там бойка паміж адзін супраць аднаго. Не, был круглы стол, на якім вырашылі некаторыя пытанні, што будуць новыя выбары, у якой сістэме яны будуць адбывацца першыя вольныя выбары у Польшы, што будзе гарантаваная частка ў першым парламенце незалежнай, зноў, незалежная ад Савецкага Саюза Польша будзе гарантаваная частка гэтай самай польскай рабочай партыі, што яе не запіхаюць нагамі, не ведаеце, не выкінуць кудысьці, не расстраляюць адразу ўсіх, хто быў там у гэтай партыі. Не, будзе гарантаваная частка, але яны падзеляцца ўладай і будзе краіна рухацца наперад. То гэта той самы момант, які для мяне з'яўляецца мэтай. Я бы жадаў пабачыць вось тое, аб чым мы сёння размаўлялі, нашы часткі гэтага грамадства, у тым ліку часткі, якія падтрымліваюць сёння Лукашенко, Пуціна, Савецкі Саюз, вось з такім круглым столом, каб мы маглі размаўляць і дамаўляцца аб тым, як нам агулам жыць далей, як будаваць краіну, як рухацца наперад, не перамагаючы адзін аднаго і не даказваючы, што толькі вось мой путь, толькі мой погляд, ён адзіны сапраўдны, все астатнія могуць ісці лесам. Вось для мяне гэта з'яўляецца мэтай, і гэта павінна было быць фіналам майго выступу на гэтай канферэнцыі, але там нешта, апошняя карцінка была трохі іншай. Вось, на жаль, зараз я маю магчымасць яе паказаць. Фіналізавалі. Так. Александр, ну і што апошняе? Гэта тое, з чаго мы пачалі. Зараз буду сварыцца. Калі я вас палітыкам і блогерам называў, я так разумею, што все, трэба ў наступны раз ўжо будзе прыдумляць нешта іншае. Як звычай, тут у нас эвалюцыя. Спачатку Александр называў прадпрымальнікам, вось пасля блогерам, пасля палітыкам і блогерам. Цяпер мы
Слова палітык, я так разумею, крыху ставім на паузу, Но я таму што прапаную ёсць нейкае расчараванне, да? Поставить ее на паузу. Не только, я кажу, слухайте, я и коли з турмы выйшаў, не был расчараваны, и коли приехал сюда, не был расчараваны, и так далее. И для меня, ведаеце, ну, нет, есть расчараванне, але не ў сэнсе, там, палітыкі, не палітыкі. Давайте я распавяду. Вось адбыліся гэтыя як быццам выбары ў Беларусі, і як бы мы не жадалі, ўсё роўно у нас ёсць адчуванне, і ў тым ліку і нас Трамп у гэтым адчуванні падтрымлівае, да, што ёсць не тое, каб новая старонка, а такі адзін сезон скончыўся у такім не вельмі весёлым такім серыяле, і пачаўся іншы сезон. Сцэнарый тут самы, але трохі нешта змянілася. Я нагадаю таксама, што калісьці, калі прыйшоў Трамп, у меня быў вялікі пост, з якім многія спрачаліся, у тым ліку прыйшоў там Франк і так далей. Ён называўся інвентарызацыя. Памятаеце, гэта было на пачатку лістапада. І там было напісана аб том, што прыйшла новая адміністрацыя, якая правядзе інвентарызацыю адносін паміж ім і беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Я не ведаў, што гэта будзе ў такой форме. Ну, зараз у нас гэта менавіта адбываецца. Тая самая інвентарызацыя. І мне дзіўна, што ў гэты же часы офісы сама Ціхановская казала, не, у нас всі ты ж самыя людзі на месте, все нормально, у нас будзе ўсё рухацца наперад. Ну, адбылося так, што я выпадкова трапіў у самую такую у балючую точку, крупку тады. Но не ў гэтым сэнс. У нас няма перамогі на гарызонце месяца, года, ці нейкай іншага кароткага тэрміна. Чаму? Таму што, канешне, для перамогі ў Беларусі дэмакратіі павінны скласціся ўмовы, у першую чаргу павінна нешта стаць з Крымлём. Я упэўнены, што там будзе смута, што будзе новае акенца магчымасцей для беларусаў, але яно не будзе ні сёння, ні заўтра, і яно не будзе ад таго, што спыніцца вайсковая вайна, не спыніцца в Украіне. То бок, мы павінны раскладаць свае сілы зараз на марафон. Для мяне гэта марафон, гэта так, на 5 гадоў я павінен для сябе вырашыць, што я буду асабіста рабіць з гэтым. Я, канешне, планую заставацца побач з вами, паважаныя гледачы, таму што вся моя медыаактыўнасць накірована, канешне, зараз унутр Беларусі, каб, знаходзячыся ў Варшаве ці Кракаве, распавядаць вам праўду, так я ее бачу, аналізаваць эканамічныя, не толькі эканамічныя падзеі і казаць за вас тое, што вы не можете казаць. Сидячы там у Беларусі, вы не можете сказаць аб тым, што вось Лукашенко хлус, што Лукашенко нацыст і так далей. Мы маем такой магчымасці, у гэтым наша справа, гэтым наша мэта. Таму не планую сыходзіць ад гэтай працы і лічу, што праца медыа і гэта найважнейшая праца. Калі б я выбіраў, каму даць грошай палітыкам ці медыа, я б сёння давал грошы менавіта медыа. Ад іх залежыць, як хутка будуць у нас перамены, больш, чым ад палітыкаў. Але, глядзячы на тое, што адбываецца цалкам беларускай палітыкі за мяжой, я кожны дзень ўсё больш і больш задаю себе пытанне аб ці агульна у нас чалавечыя каштоўнасці з тымі, хто зараз прадстаўляе сабой некую афіцыйную частку. І шмат падзей, які адбываюцца так, раз у тыдзень адбываецца нейкі скандал, новы скандал, які для мяне ставіць новыя пытанні. І вось тое, што адбылося на гэтай канферэнцыі, я зачапіўся за нашу размову з Розай Маратовной Турарбекавай, таму што мы сидзелі, вось мой выступ павінен был быць у 16:08, а я выйшаў на сцэну 17:20. У вас там так было распісана, серьезно? 16:08? Да, не 5, не 10. Нет, 16:08. Ну ладно. І мы глядзелі на тое, што адбываецца вакол, і разумелі, што яна чалавек з вялікім досведам, з вялікім жизненным опытам і жыццёвым. Яе не здвинуць з яе поглядаў. Я таксама шмат чаго павідал, і, канешне, чаканне больш за гадзіну за сцэнай, гэта не тое, што чаканне 4 года 7 месяцаў за кратамі, ці, там, не ведаеце, сталыпінскі вагон, які вёз мяне 6 гадзін з Мінску да Віцебску. Гэта зусім іншае адчуванне, але я глядзеў на людзей, які знаходзяцца побач, і гэта была пенсионерка наша замечательная, такая великолепная, не помню. Конечно, человек позитив. Гэта был человек з абмежаванымі магчымасцямі, у якога вялікія праблемы па зроку. Так? Гэта была прадстаўніца, вельмі маладая такая квіра-актывістка, з якой мы так патрэніравалі трохі адзін аднаго ў гэтых самых выступах і так далей. І вось гэтыя людзі былі пастаўлены на самы фінал, і яны таксама сидзелі і чакалі. Пытанне, чаго мы чакалі? А вось зараз можна даць на
скриншот. Да, скриншот. Вось так, паважаныя гледачы, выглядала навіна аб тым, што будзе адбывацца ў Варшаве 26 студзеня. І Светлана Ціхановская разам з Франакам, разам з Латушка павінны былі ў 13:15 пачаць мітынг на замкавым пляцу. Выступіць, я зразумела, так? Потым сесть у машыну, потым даехаць з замкавага плаца да места, дзе праходзіў гэты форум, там прайсці падняцца на паверх, прайсці ў грымёрную, бо нельга прайсці з вуліцы, калі цябе здымаюць, трэба трохі сябе ўпрыгожыць, так? І потым выйсці ўжо ў 14:00 яны павінны былі пачаць свой выступ на гэтым самым форуме. Да чаго вы хіліце, що это было немагчыма просто? Гэта, ведаеце, я разумею, калі чакаў бы там Ціхановскую пасля сустрэчы з Трампам. Было незапланаваная там гадзіна. Я разумею. Няма праблемаў. Але ў гэтым выпадку тыя людзі, якія планавалі абодва мерапрыяцці, а форум планаваў офіс. За тыдзень ведалі, што і тыя, хто будуць выступаць пасля іх, і тыя людзі, якія знаходзяцца ў зале в форуме, і ўсе астатнія будуць чакаць як мінімум гадзіну, калі яны дайдуць, 50 хвілін трымалася. Калі яны скончаць іншыя справы, соизволят прийти на гэты форум, прыйсці і пачаць свой выступ. То бок гэта был не выпадак, гэта было асэнсаванае стаўленне да тых людзей, якія сабраліся на форум «Беларусы годныя лепшых». І калі я вось гэта бачу, я бачу шмат іншых прыкладаў, якіх не хачу распавядаць, для мяне просто гэта найбольш такі красамоўны, так? Слухайте, Александр, вас добили 50 хвілін чакання, конечно, да? Не мяне асабіста. Меня добило стаўленне да пенсіянеркі, да гэтых людзей. Я переживу. Я не той переживаў, дзякуй Богу. Я переживу. Але гэта агульнае стаўленне. На жаль, і я зараз абмяркоўваю блокі, што далей мне асабіста рабіць, бо вялікае жаданне сказаць: хлопцы, я не з вами. Все, хопіць. Але нельга нанесці шкоду ні коаліцыйнай радзе, ні самому блоку. Таму наступны месяц я буду думаць, буду размаўляць з сваімі паплечнікамі аб тым, якім маршрутам мы рухаемся наступныя 5 гадоў. І, напэўна, будуць нейкія вынікі, але я папрашу, Павел, пакуль наступны месяц не называць мяне палітыкам. Заморозка. Александр, неяк ваша заморозка палітычнага статуса супала з заморозкай амерыканскіх грошай. Гэта просто супадзенне ці? Ведаеце, як казалі у той стужкі, скажут, што нас было 4, да? Да, я просто ж бачу, тут заморозка, там заморозка, у мяне як это? Слухайте, я ніколі не атрымліваў ні капейкі за палітычную актыўнасць. Таму гэта супадзенне толькі ў тым сэнсе, што мы пражываем некую мяжу. Конечно, мы пражываем некую мяжу, і, канешне, таксама, як у ўсіх СМІ, блогераў, ёсць пытанне па фінансаванню гэтай часткі дзейнасці. У меня таксама яны ёсць, але не саромлюся. Калі я ехаў у Варшаву, я себе уяўляў, як я заўсёды казаў, працу ў Макдональдсе, так? Усё ж таки зараз у меня трохі болей магчымасці, таму калі не будзе магчымасці сустракацца з вами ў студыі, нешта буду рабіць. Але гэта асобна. Ніколі ні адной капейкі я не атрымліваў ад палітычнай дзейнасці. Заўсёды гэта было валанцёрства і такі мой унёсак у гэтую актыўнасць, таму не, гэта не звязана. Но скажуць, канешне, скажуць. Да, Александр, класнае вось меркаванне, да, і я таксама згадаў недаўні выпуск шоу «Мне таксама не падабаецца». Там быў Іван Краўцоў, і вось яго заўвага такая, што тая пратэстная плынь, якая прыйшла ў 2020-м, яна ўжо амаль не ўдзельнічае ў палітычным працэсе. То бок, гэтыя людзі, якія ў 2020-м пратэставалі, яны апынуліся ў міграцыі, паглядзелі на все вот это вот, знайшлі сабе працу, розную абсалютна, да, і як бы вот, і вось вы зараз кажаце марафон,
да, вот мы не чакаем у бліжэйшыя там гады нейкіх там пераменаў самі сабой, чорныя лебедзі, Расія, да, то бок абсалютна рандом. Вы таксама як бы вот на такім шляху, что ну все, як бы, да, давайте. Ну, я пакуль што пакідаем задушкамі, што там у Краўцова далі працяг, это то, што старая апазіцыя прыйшла, заняла гэтае месца і пачала займацца тым самым, чым яна займалася увесь час да таго, да? Ну вот але вот такія, як вы людзі. Я, да? ведаеце, ось я трымаю этот кубок, і мне зараз у меня вялікае жаданне, я калі б я быў не ў студыі Еврараду, куды хожу кожны тыдзень, могуць больш не пазваць, а ў нейкай іншай студіі, я б яго зараз кінуў у гэтую сцену. Ну не ў мяне, гэта ўжо дзякаваць Богу. Чаму? Таму што гэта трэба было дайсці да таго, што на вось гэты мітынг прыходзіць там сколькі 300 чалавек у Варшаве, дзе жывуць дзесяткі тысяч беларусаў. Гэта трэба было наўмысна ўсё рабіць так, каб да цябе не было давера. Чаму я так кажу? Таму што паглядзіце на любы беларускі фестываль, музычны, ну нейкі іншы, і іх шмат. У Кракаве 3000 чалавек. На палітычную падзею прыйдзе 50. Чаму? Таму што гэты страчаны давер. Людзі адчуваюць, як да іх ставяцца. Людзі разумеюць, што ім прапануюць. Той самы пашпарт, напрыклад. І людзі разумеюць, што ім не па шляху. І я не жадаю асацыявацца менавіта з гэтай часткай. Я не, ведаеце, я не збіраюся кудысьці сыходзіць. Напэўна, будзе некая іншая ініцыятыва. Напэўна, я буду нешта прапанаваць. Спадзяюся, з такой, ведаеце, адпаведнай часу. І мы таксама разам з блокам, но я падтрымліваю цалкам тое, што страчана, што для мяне зараз вось гэтыя каштоўнасці беларусаў, якія былі на вуліцах у 2020 годзе, і тое, што зараз прапануюць афіцыйныя дэмакратычныя сілы, паміж імі ёсць вялікі бар'ер. Гэта не тыя каштоўнасці, у першую чаргу. Таму я не збіраюся сам пайсці ў таксовку ці у дастаўку, ці кудысьці ў дастаўку, ці кудысьці. Хаця, канешне, я паважаю ўсіх тых людзей, якія, знаходзячыся ў такіх абставінах, пайшлі і пачалі працаваць. Я паважаю людзей, якія працуюць рукамі, якія працуюць кожны дзень, мужикоў, якія, ведаеце, не сталі плакацца, ой-ой-ой, дапамагіце мне, пашлі, ну, вось, таксаваць і все астатняе, бо гэта па-мужскі, і гэта па-беларускі. Не жаліцца, а пайсці вырашаць свае праблемы без удзелу іншых. Вось, ну, а для мяне зараз гэта вялікае маральнае пытанне. Я павінен нешта для сябе вырашыць, бо далей плыць па вось гэтаму, чакаць, калі застанецца адзін чалавек, і падтрымліваць тое, што я па унутраным нейкім маральным прычынам не магу падтрымліваць, ну, не магу. Таму буду думаць, ну, нікуды я не сыхожу, слухайце. Будзем здымаць на ручную, на айфоны выходзіць в эфір. Чаму не? Я менш крытычны, чым Александр. Александр, безумоўна, мае права на сваю пазіцыю, даволі рэзкую. Я просто думаю, што скончыўся час вулічных акцый у эміграцыі. Ну, 5 гадоў прайшло, людзі выходзілі, на пачатку выходзіла шмат. Ну, за 5 гадоў все, хто ўдзельнічаў, мне здаецца, в гэтых акцыях, зразумелі, што яны не вядуць наўпрост да выніку да нейкага, да? А з іншага боку ёсць следчы камітэт, губазік, да, вот эти вот, типа, да, мы вас всех перепісалі. Ёсць рызыкі, да? Ёсць выхлоп. І гэта цяпер ужо не суадносна абсалютна, таму, ну, мне здаецца, што, ну, засталіся самыя зацятыя людзі, якія рэальна палітычныя актывісты, вулічныя актывісты, вось яны выходзяць на гэтыя акцыі. То бок, праблема не... Праблема, магчыма, і ў даверы, безумоўна, да? Але, ну, калі мы вось разглядаем вулічныя акцыі, то як бы праблема яшчэ і ў тым, што проста, ну, час іх прайшоў, а нічога, як бы, іншага не прыдумалі. Вось гэтаму пытанню. Вось гэта яшчэ адна праблема, да? Да, так, мне, конечно, крыху, вам трэба, да, уже это самое. Трэба сказаць нешта. Рассказать. Я никуда не збіраюся ад вас. Нет, подождите, я останусь тут сидеть и скажу. А я все-таки скажу, устрицы ела я. Правильно, Александр, у нас так, слухайте, глядзіце, мы з вами глядзелі на вось гэта раскладку палітычных сімпатый, антыпатый беларусаў, так? І у чым сэнс з майго пункту гледжання?
Вось ёсць траціна людзей, якія падтрымліваюць зараз Лукашэнку, і з імі размаўляць трудна. Бо кожная такая размова сканчаецца: «А, не чапайце мяне, вы жадалі зрабіць у Беларусі, как у Украіне». Цікавы погляд на свет. Ну, такія людзі. Есть частка, якая дэмакратычная і такая, як вы там, якое вы сказалі слово, не памятаю ўжо, але людзі, якія заўжды на дэмакратычных каштоўнасцях. Так? Ну, мы бачым па гэтай картынкі, што у нас ёсць 18% незадаволеных эканамічна і 13%, прабачце, і 41% нейтральных. Гэта 54% насельніцтва, калі верыць Chatham House. Няхай будзе 50%. І трэба размаўляць з імі. І трэба размаўляць не, ведаеце, мовай ультыматумаў і мовай, не ведаю, нейкіх ілюзій аб тым, што праз 3 дні абрынецца рэжым Лукашэнка. Вот у гэтых людзей трэба размаўляць з імі і рабіць іх сваімі, ну, прыхільнікамі. Не прыхільнікамі заўтра пайшлі на акцыю, а прыхільнікамі ў погляду на свет. І для меня вот вось так выглядае мэта, задача, і я аб гэтым думаю. Ведаеце? Таму вось галоўнае, што Кнуровіч ужо ведае, хто вінаваты. Прывет вожаку патрыёту. Не, я не ведаю. Я ввогуле не лічу, што... Слухайце, кожны жыве сваю жизнь. Ну, як ты можаш казаць чалавеку, які, ну, ходзіць без пальто ў дождж, што ён вінаваты? Ну, ён вырашыў так, ён для сябе вырашыў так. Но ты сам не павінен рабіць так, як ён кажа. Про фактор страху, конечно, нельга забывацца все ж таки, калі мы конечно. І Александр, у прынцыпе, казаў пра яго. Карцей, складана ўсё. Складана, Александр. Таму трэба час, каб спакойна падумаць і прыняць некае грунтоўнае рашэнне на наступныя 5 гадоў. Ну што ж, на гэтым я проста уяўляю сабе рашэнне на наступныя 5 гадоў. Дакладней, не ўяўляю сабе рашэнне на наступныя 5 гадоў. Я і жывучы ў Беларусі не асабліва это планаваў на 5 гадоў наперад, калі шчыра. Гэта все, ведаеце, пытанні пры прыеме на працу. Кім вы бачыце сабе ў нашай кампаніі праз 5 гадоў? У мяне былі іншыя цікавыя пытанні. Я ніколі не задаваў пытанне пра 5 гадоў у нашай кампаніі, канешне. Но калі мы планавалі нешта як прадпрыемства, то у нас, канешне, гарызонт быў 3 гады. То есть заўсёды ў Беларусі такая стабільнасць, што далей за 3 гады ты нічого не можаш планаваць. Ну, вот плануеш на 3 гады, пасля Трамп выйграе выбары і Марк Рубі абразае всю падтрымку. Як гэта робіцца? Ты павінен сам себе адказаць на тое, кім ты хочаш быць, чаго ты хочаш дасягнуць. Незалежна ад таго, што адбываецца там з Маркам Рубі, з Лукашэнка, з Пуцінам і так далей. Пажадана адказаць на пытанне, якія прынцыпы з'яўляюцца вось мяжой, як ведаеце, гэта 10 запаведзей, а якія з'яўляюцца такімі другаснымі. Так? І потым з гэтага ты робіш стратэгію, якая, канешне, можа залежаць ад рэсурсаў, ад наваколля. Ну, калі ў цябе ёсць добры базіс, ведаеце, як у хрысціян, сапраўдных хрысціян, 2000 год рэлігіі, але базіс настолькі добры, што даже патрыярх Кірыл как бы з гэтымі залатымі паўкамі і гэтымі мерседесамі не можа здвинуць сапраўдную веру, сапраўдных адносін. Таму, калі ёсць адказы на гэтае падставовае пытанне, то ўсё астатняе не мае вялікага значэння. Ні Трамп, ні Лукашенко, ні Ціхановская, ні Франак. Сябры, шмат было ў нашым сённяшнім стрыме такога за жыццё, за псіхааналіз. Ну, відаць, час такі, час пераацэнкі. Час выбары былі там вось гэтыя ў двух косях у Беларусі, да. Дарэчы, вось пішуць у каментарах, што магчыма не выйшлі людзі, таму што ім гэтыя выбары былі проста па барабану, адпаведныя акцыі, якія да іх прымеркаваныя там у розных краінах, яны таксама. Ну, але ўсё ж такі нейкая, як гэта сказаць, адсечка, да. Вот водораздзел. Час паглядзець навокал. Ну, давайте паглядзім навокал. Але я думаю, што не зменіцца гэта тое, што ў наступную пятніцу мы сустрэнемся. Можа быць, распавядзем вам, да чаго ж мы прыйшлі. Ну, не так хутка, но, магчыма, нейкія першыя крокі ў пераглядах. Так. Да. Дзякуй вялікі, сябры, дзякуй за вашы каментары, дзякуй за вашу увагу. Александр, дзякуй вялікі, што прыйшлі, і цэлую гадзіну, амаль гадзіну мы з вами размаўлялі пра важныя тэмы для Беларусі. Дзякуй вялікі, Павел. Ну, мне падаецца, што мы маглі так яшчэ і 2 гадзіны. Час ужо скончыўся. Дзякуй вялікі, што вы былі з намі. Сустрэнемся праз тыдзень. Да пабачэння.